Вынікі новага сацыялагічнага даследавання Chatham House паказалі, як змяніліся погляды беларусаў. Падтрыманне России у вайне супраць Украины сярод гарадскіх жыхароў застаецца адносна нізкім. Толькі 27% выказваюцца на карысць. Пры гэтым большасць беларусаў выступае за неадкладнае спыненне баявых дзеянняў. Гэтая пазіцыя толькі мацнее. За год зменшылася вера ў перамогу Украины. Цяпер толькі 8%. А вікторыю России прагназуюць каля паловы рэспандэнтаў. У пытаннях замежнай палітыкі найбольш папулярнаю застаецца ідэя саюзу з Расіяй – 44% апытаных. Падтрыманне уступлення ў еўразвяз засталося на ранейшым узроўні – каля 15%, а за нейтралітэт выступаюць 19% грамадзянаў Беларусі. Што да вайсковых пытанняў, толькі траціна беларусаў ведае пра размяшчэнне ў нашай краіне ракетнага комплексу «Арэшнік» і тактычнай ядравай зброі. За магчымае ўступленне ў НАТО пасля змены ўлады выступаюць толькі 8% апытаных. Большасць бачыць будучыню ў саюзе з АДКБ або ў нейтралітэце.